Адзін з самых юных уладальнікаў спецпрэміі аблвыканкама Ян Харлап з Гомеля. У свае 8 з паловай хлопчык віртуозна іграе на кларнеце. Толькі за мінулы год ён заваяваў 9 дыпломаў міжнародных музычных конкурсаў. Вижу себя музыкантом, хочу им стать, стану лучше. Буду лучше играть. Кларнет очень сложный инструмент духовой. Не у каждого оно давно получится. Здесь нужно губной аппарат, дыхание. У него все это как-то совпало гармонично. И поэтому вот у него и результаты налицо. Мелодыя ў выкананні скрыпкі і віяланчэлі кранае да глыбіні сэрца. За інструментамі дуэт выхаванак музычнай школы Чайкоўскага. Анастасія Козырава і Паліна Небарашка, абедзве лаўрэаты спецпрэміі і трыумфатары рэспубліканскага конкурсу «Спадчына». Я увлекаюсь музыкой с 6 лет. После первого звука я влюбилась в этот инструмент. Вот такой звук льется просто. И мою ученицу Козыреву Настю и мою дочку, которая учится у учителя Глая Натальи Анатольевны по классу виолончели. Их одновременно предоставили к такой большой награде. И я считаю, это большой труд прежде всего преподавателей, также самих девчонок, потому что я и как мама, и как учитель знаю, как много дети вкладывают в это. Штогод вучні дзіцячых школ і каледжаў мастацтва ў вобласці заваёўваюць больш за 3000 дыпломаў міжнародных і рэспубліканскіх конкурсаў. Паспяховым стаў минулый год і для маладых акцёраў. Год был супер насыщенный. Наверное, что-то выделить одно невозможно. Но недавно была, например, у нас премьера «Три супруги совершенства». Совсем недавно полностью аншлаги. Вот 4 дня премьеры и 4 дня полные залы. Вдохновение – это важно, но упорный труд, он в основном все решает. То есть, работая каждый день, совершенствуя свои навыки, только таким образом можно добиться успеха. Родители и поддержка важна, потому что мне дают все, чтобы я могла заниматься только вот инструментом. Премии нам платят, это очень приятно, когда ты знаешь, что твое занятие может тебя обеспечить. Дзякуючы падтрымцы кіраўніцтва вобласці за кошт бюджэту рамантуюцца і набываюцца музычныя інструменты, папаўняюцца фонды мастацкіх устаноў. Усё гэта ўклад у павышэнне якасці адукацыйнага і выхаваўчага працэсу. Вы выросли в независимой Беларуси, где бережно относятся к историческому наследию, ценят мир и последовательно создают условия для развития личности. Именно поэтому поддержка талантливой молодежи остается одним из приоритетов государственной политики. Ужо 3 дзесяцігоддзі ў краіне дзейнічае сістэма падтрымкі маладых талентаў. Спецфонд прэзідэнта Рэспублікі Беларусь прэміі аблвыканкама рэальны інструмент дапамогі на шляху іх прафесійнага станаўлення. За гэты час больш за 600 юнакоў і дзяўчат атрымалі дадатковы стымул раскрыць свой патэнцыял і ўнесці ўклад у развіццё нацыянальнай культуры. Алеся Вітарцова, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель».